Анатоль Вялюгін, 3 ліпеня. Шпітальным прыўральскім летам з насценнага календара лісток звычайна перад гэтым сарвала ўвечары сястра. Са мной да поўначы не спалі. У палаце ціхія землякі. Ударам сэрца благаслаўлялі удару нашага палкі. І думалі аб тых брыгадах, што, набліжаючы франты, на рэках, цёмных аўтастрадах за Нёманам ірвуць масты. А дзень устаў з-за плеч Урала, чырвонасцяжная зара святлом святочным фарбавала у Мінску ліст календара. На міліцах, рыпучых групай, забыўшы свой шпітальны лёс, мы абкружылі шумна рупар і не саромеліся слёз. Склікалі маршы нас на свята. Здаецца, бачыў цэлы свет чырвоны сцяг над роднай хатай і на брані ліповы цвет.